Добрый дзень, шаноўныя сямікласнікі! На сённяшнім уроку мы звернемся да твораў, якія ўзніклі на сумежжы мастацкай літаратуры і навукі. Да такіх належаць навукова-фантастычныя і гістарычныя аповесці, раманы. Але мастацкая і навуковая літаратуры вельмі розныя паводле спосабу адлюстравання жыцця. Кожная мае свае асаблівасці. Звернемся да тэарэтычнага матэрыялу. Разгарніце падручнік на старонцы 200. Навуковая літаратура строга прытрымліваецца дакладных фактаў, грунтуецца на дакументальным матэрыяле. Расказвае пра тое, што адбылося. Гісторык павінен гаварыць доказна, аб'ектыўна. Вобразна-выяўленчыя сродкі сустракаюцца рэдка. Перадае галоўны сэнс падзей і з'яў. Мастацкая літаратура паказвае жыццё праз карціны, створаныя пры дапамозе выдумкі, фантазіі. Расказвае пра тое, што магло адбывацца. Пісьменнік мае права даць волю сваім пачуццям, эмоцыям. Шырока выкарыстоўваюцца вобразна-выяўленчыя сродкі. Паказвае жыццё ва ўсёй яго паўнаце і разнастайнасці, з падрабязнасцямі. Для таго, каб мы з вамі самі ўбачылі і зразумелі гэтыя асаблівасці, разгледзім творы, у якіх расказваецца пра адны тыя ж падзеі з далёкага мінулага нашай радзімы, пра барацьбу нашых продкаў з нямецкімі заваёўнікамі, крыжакамі, што вялася пад кіраўніцтвам полацкага князя Вячкі. Адным з такіх пісьменнікаў, якія аднаўляюць гістарычную мінуўшчыну, ствараюць незабыўныя вобразы гістарычных асоб, з'яўляецца Леанід Дайнека. Тэма сённяшняга ўрока – Леанід Дайнека «Меч князя Вячкі». Урывак з рамана. Леанід Марцінавіч Дайнека нарадзіўся ў 1940 годзе ў сям'і калгасніка у вёсцы Змітраўка Клічаўскага раёна Магілёўскай вобласці. Пасля заканчэння сярэдняй школы вучыўся ў Ніжнім Тагіле ў тэхнічным вучылішчы. Працаваў на будоўлях Калінінграда і Свярдлоўскай вобласці. Служыў савецкай арміі. У 1967 годзе скончыў аддзяленне журналістыкі філалагічнага факультэта БДУ. Друкавацца пачаў з 1961 года. Творчасць Леаніда Дайнекі шматпланавая ў жанрава-стылёвых адносінах. Лірычныя творы, раманы, навелы, апавяданні. Яго пяру належаць паэтычныя зборнікі, галасы, бераг чакання, начныя тэлеграмы. З 1976 года пісьменнік аддае перавагу прозе. Самабытны талент Леаніда Дайнекі раскрыўся на ўсю моц у раманным эпасе. Ён з'яўляецца лаўрэатам літаратурнай прэміі Івана Мележа за раман «Меч князя Вячкі», дзяржаўнай прэміі Беларусі імя Кастуся Каліноўскага за раманы «Меч князя Вячкі» і «След ваўкалака». Многія творы Леаніда Дайнекі перакладзены на іншыя мовы. Леанід Дайнека ў сваіх творах звяртаўся да гістарычнага мінулага нашай краіны. Чаму менавіта гэта тэма яго больш за ўсё цікавіла? Сам пісьменнік адказаў на гэтае пытанне так. «Не кліч, не кліч, мне ўдалеч добра крочыцца. Аддамся шляхам, вытокам, нетрам, бо мне ў душу стагоддзяў глянуць хочацца, нібы ў акно, расчыненае ветрам. Да вас іду, адважныя, палеглыя, і разам з вамі за народ свой б'юся. І праз усе нягоды і адлегласці нам свецяць вочы роднай Беларусі». Так, сапраўды, яму хацелася распавесці пра беларускую мінуўшчыну. Яшчэ ў дзяцінстве, чытаючы кніжкі пра славутых віцязяў, пра аблогі гарадоў, пра жахлівыя вастрадзюбыя бярвёны тараны, якія нібы шкарлупінне праломвалі акутыя жалезам брамы, марыў ён нейкім чынам сустрэцца з продкамі, з крывічамі, дрыгавічамі, радзімічамі. Сёння на уроку
мы звернемся да той старонкі нашай гісторыі, калі полацкая зямля паўстала на шляху нямецкіх заваёўнікаў, крыжакоў, якія ў 1208 годзе напалі на горад Кукейнос. Уладарыў у тыя часы князь Уладзімір. Разам з таленавітым палкаводцам Вячкам палачане спрабуюць вырашыць вельмі цяжкую задачу – разгадаць стратэгію заваёўнікаў. Падзеі тых часоў, барацьба князя Вячкі супраць захопнікаў у крэпасці Кукейнос і ляглі ў аснову рамана Леаніда Дайнекі. Дома вы самастойна пазнаёміліся з урыўкаў з рамана. Вызначым галоўную думку твора. Гэта неабходнасць яднання славянскіх народаў для таго, каб супрацьстаяць ворагу. Ідэю твора можна акрэсліць і словамі Вячкі. Памру, але гонар палачан не аддам на знявагу. Твор пачынаецца апісаннем прыроды. Якая ж іх роля ў творы? Лясы, падобныя на чорнае войска, вецер, які рвануўся ўвысь і ўздыбіў хмары, сполахі маланак. Насцярожваюць чытача герояў твора Халадка і Грыкшу, які адчувалі набліжэнне нейкай небяспекі. У тэксце шмат устарэлых слоў. Давайце растлумачым значэнне некаторых з іх. Абаціса, кіраўніца каталіцкага манастыра. Забаролы, умацаванні вакол крэпасці. Дзецкі, старшы дружыннік. Кунігас, князь. Валка, бойка, бітва. Стрый, дядька, сваяк па бацьку. Знузнікі, разведчыкі. Дзясніца, правая рука. Выкарыстоўваючы ў тэксце архаізмы і гістарызмы, Леанід Дайнека дапамагае нам у душу стагоддзя ўглянуць, дакрануцца да мінулага нашай радзімы. Са старонак твора перад намі паўстаюць розныя вобразы персанажай, якія мы можам падзяліць на дзве групы – абаронцы Кукейноса і ворагі. Абаронцамі ў творы з'яўляюцца князь Вячка, Грыкша, Халадок, Мірошка, Якаў Палачанін, Дабранега. Ворагі – рыцар Даніїл, епіскап Альберт, граф Пермонт, абаціса Марта, монашка Эльза. У якасці домашняга задання вам неабходна будзе даць характарыстыку галоўнаму герою у адпаведнасці з памяткай, падмацаваўшы свой адказ радкамі з тэксту. Звярніце ўвагу на знешні выгляд героя, асаблівасці характару, жыццёвыя каштоўнасці, стаўленне да крывічоў, стаўленне аўтара да героя і абавязкова выкажыце свае ўласныя адносіны да Вячкі. Твор Леаніда Дайнекі вучыць быць патрыётам сваёй радзімы. Помніце берагчы спадчыну нашых бацькоў, дзядоў і прадзедаў. Хто не ведае мінулага, не зможа пабудаваць будучае. Я спадзяюся, што кожны з вас будзе заўсёды пра гэта памятаць. А зараз я яшчэ раз нагадаю вам дамашняе заданне. Дайце характарыстыку галоўнаму герою у адпаведнасці з памяткай, падмацаваўшы свой адказ радкамі з тэксту. Звярніцеся да старонак 203-224. А таксама выканайце тэставае заданне па творы. Поспехаў вам у працы! Да сустрэчы!